выхаваць гаспадара на зямлі? Як выхаваць, ну, прышчапіць яму любоў да зямлі, калі агулам сказаць. А калі больш канкрэтна, то трэба, ну, камунікаваць гаспадарам паміж сабою. Пачаткоўцам і тыя людзі, которые ўжо маюць гэты вопыт. Бо тыя, хто маюць вопыт, яны настолькі могуць натхніць, што ўсё памяняецца ў жыцці чалавека, калі яны сустрэнуцца з такімі энтузіястамі, як той же там Романов, там і шматлікія да, і пермакультуршчыкі, которых, можа, не так шмат засталося, але варта толькі вот как-то апынуцца на той гаспадарцы, якая створана з любоўю, як прапітаешся сам любоўю і будзеш трымацца этой любові да зямлі.